Святлана Ціхановская на Даунінг-стрит у спышкі фотоапаратаў і лідарка беларускіх дэмакратычных сілаў пераступае парог бадай самай пазнавальнай рэзідэнцыі ў свеце. Прэм'ер-міністр пачаў з таго, што падкрэсліў падтрымку Вялікабрытаніяй вольнай і дэмакратычнай Беларусі, адзначана ў камюніке датычна сустрэчы Кіра Стармера са Святланай Ціхановскай. Вялікабрытанія надалей асуджае атакі Лукашэнкі на дэмакратыю і ўтрыманне пад вартай палізняволеных. Санкцыйная палітыка адносна рэжыму ў Менску застаецца нязменнай. Менавіта Великобританія і Кір Стармер, прэм'ер-міністр, з'яўляюцца адным з лідараў так званай Coalition of Willing, коаліцыі ахвотчык. Мы размаўлялі на гэтай сустрэчы пра тое, як важна падтрымліваць дэмакратычную Беларусь і што гэта таксама інвестыцыя ў бяспеку Еўропы і таксама ў бяспеку Великабританіі. І таму падтрымка дэмакратычнай Беларусі это таксама падтрымка для Украіны. Нагадаю, напрыканцы траўня кіраўніца аб'яднанага пераходнага кабінету ўпершыню з афіцыйным візітам наведала Украіну. У 24-м годзе, калі Літва ініцыявала працэс супраць рэжыму Лукашэнкі ў міжнародным крымінальным судзе, Вялікабрытанія абавязалася шчыльна садзейнічаць. Таму сёння на парадку дня абмеркавання з прадстаўнікамі кабінету саўдзел рэжыму ў выкраданні Расіі украінскіх дзяцей. Прадстаўнікі кабінету перадалі брытанскім калегам адмысловыя дакументы і доказы злачынства ў Менску ў гэтай справе. Што тычыцца пытанняў унутранай палітыкі, Святлана Ціхановская заклікала Вялікабрытанію далучыцца да міжнароднага гуманітарнага фонду. Ягоная місія – падтрымання ахвяраў рэжыму Лукашэнкі. Да канца году лічба дзяржаваў-донараў з 13 мае пашырацца да 15, тлумачыць Дзяніс Кучынскі. Апрача гэтага сітуацыю ў Беларусі маюць абмеркаваць на пляцоўках G7 і G20 у наступным годзе, калі Вялікабрытанія будзе прымаць апошні саміт. Адно з найважнейшых, вось так такі вынік падкрэсліваючы, мне здаецца, гэта все ж таки важны палітычны сігнал ад Великобританії датычна іхняй пазіцыі, што да рэжыму Лукашэнкі, што да беларускіх дэмакратычных сіл, што да нашай грамадзянскай супольнасці. Тому сёння мы можам з упэўненасцю сказаць, што Великобританія будзе прымаць моцную прынцыповую пазіцыю і будзе працаваць надалей з дэмакратычнымі сіламі Беларусі і дапамагаць нам ва ўсіх нашых пытаннях. У гэты чацвер лонданскі парламент стаўся месцам сустрэчы чальцоў міжнароднага альянсу за дэмакратычную Беларусь. Кааліцыя аб'ядноўвае звыш за 400 парламентароў з 24 дзяржаваў. Фокус вялікай сустрэчы на будучыні Беларусі як вольнай незалежнай краіны. У дэталях будучае заканадаўства, рэформы, адным словам, перабудова дыктатуры на дэмакратыю. Мы былі з мінулым візітам Ціхановскай тут у парламенце. Мясцовыя парламентары былі прыемна здзіўленыя тым, што беларускія дэмакратычныя сілы не толькі там сядзяць і чакаюць, калі там надыдзе момант, калі нешта зменіцца, а працуюць над тым, каб ўжо зараз глядзець у будучыню, ўжо зараз рыхтаваць законы, праекты. Пасля Святлана Ціхановская разам з камандай накіруецца з візітам у Чэхію, дзе прапануе таксама гэтай дзяржаве далучыцца да міжнароднага гуманітарнага фонду. З гэткай прапановай кабінет звярнуўся і да Нідерландаў падчас візіту напрыканцы траўня. Лідарка дэмакратычных сілаў Беларусі заклікала новага прэм'ера Роба Еттена ўздымаць беларускае пытанне на міжнародных сустрэчах. Што тычыцца Вялікабрытаніі, адной з галоўных сустрэч ўсё ж таки не адбылося. Ката Лары, што жыве ў рэзідэнцыі прэм'ера, у гэты час не было. Як нам распавёў Дзяніс Кучынскі, якому пашчасціла пазнаёміцца з Лары падчас мінулых візітаў, падчас сустрэчы Святланы Ціхановскай з Кірам Стармером Лары забяспечваў спакой на Даунінг-стрит.